Вітаю, шановне гаспадарства. У прамым эфіры сумесны стрым радыёрацыя і канала Пара. І сёння з намі на прамой сувязі заснавальнік белага легіёна Сергей Бульба. Сергей, вітаю. Добрый вечер. Ну што ж, я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму калі ласка, калі у вас будуць пытанні альбо ўжо ёсць да Сергея, пішыце іх у чаце пад гэтым відэа, самае цікавае я абавязкова агучу. Сергей, давайте пачнем з галоўнай навіны сённяшняга дня. Чарговы дрон, другі ўжо прыляцеў у пасажырскі аўтобус з беларусамі, з беларускімі нумарамі на мяжы Расіі і Беларусі. Аўтобус ехаў з Менска ў Анапу праз Гомель у Добруж. Унутры былі два кіроўцы, 12 пасажыраў, два чалавекі параненыя. І вось што дзіўна, прапаганда ўжо абвінаваціла ва ўсім гэтым узброеныя сілы Украіны, але дзяржсекратар Беларусі Вальфович сказаў, што так проста атрымалася, вось ён зваліўся пасярод дарогі і вось такая сітуацыя. І бачылі мы ўжо відэа гэтага аўтобуса, проста выбітыя вокны, і ўжо стала вядома, што 3 чалавекі былі паранены, але іх ужо адпусцілі дадому. Сергей, што гэта было? А что это первый раз было? Чем это Дру- адрозніваецца? другі. Ну, по першаму разу нават Вальфович той же сказаў, што як бы так з намёкамі, што вот тыя, хто это рабіў, хочуць пасварыць Беларусь з Украінай. Што нечакана, да? Нечакана было ад сакратара Саўбезу пачуць такія словы. Бо абсалютна не цяжка здагадацца, хто хоча перасварыць Беларусь з Украінай, да? То зараз ён уже не так адкрыта это самае выступае, але ж ну у прынцыпе таксама дае повод нагоду задумацца, хто это і што это. Ну але ж дзіўна тое, што хіба Лукашенко мінулы раз сказаў, каб это самае, што тут вайна ідзе, няма чаго соўгацца ў гэты Крым. Чого зноўку лезуць, ну? Это нейкі это мазахізм такі ці што, бля? Ну, я гэтага не ведаю, Сергей, але вось цікава, да? Мы крыху пазней абмяркуем візіт, канешне, гэты там патаемны да Пуціна на Валдае, дзе там яны 2 дні пра нешта размаўлялі і нічога, ніяк інфармацыі няма, гэта крышачку пазней. Але вось гэты удар дронам пасля размовы Лукашэнкі з Пуціным, гэта якія вынікі можна зрабіць? Што Лукашенко не пайшоў на ўмовы Пуціна, і Пуцін даў, скажем так, яшчэ адзін сігнал. Евген, дык а там канцэптуальна, по-мойму, ну, я не ведаю, хто разганяе інфармацыю пра тое, што Лукашенко быццам бы гатовы да вайны. Лукашенко абсалютна не гатовы да вайны. Ён разумее, што это канец ягонай уладзе і ўсё. Таму, у прынцыпе, чакаць, што Пуцін... Лукашенко ездзіў гандлявацца, Лукашенко ездзіў грошы прасіць раз. По-другое, Лукашенко, это самае для яго, ён на сённяшні дзень сапраўды шукае абароны ад, скажем так, і ад Пуціна, і ад Зеленскага. Таму ён ламануўся, уласна, да Сі Цзіньпіня, да Кітая. Так што я асабліва, калі шчыра, не чакаю нічога, як бы так, што, скажем так, перамовы з Пуцінам закончацца тым, што Лукашенко дасць дабро на вайну. Да не дасць ніколі. Все, што ад яго зараз залежыць, ён, тым больш, это самае, там жа ж не дурныя людзі вакол яго. Яны, наадварот, прагназуюць, што ў Расіі пачнуцца нейкія смутныя часы, то, наадварот, трэба рыхтавацца для таго, каб закрываць межы з этой Расіяй. Ну, паглядзіце, што на межах адбываецца. Это самае, па-перш за ўсё, русакі паставілі сваіх пагранцоў на беларуска-маскоўскай мяжы. І тое ж самае зараз русакі жаляцца, што беларусы это самае таксама паставілі сваіх, і русакі жаляцца, што чэргі такія арганізавалі, што так павольна прапускаюць, ну, так неахвотна. Так што тут я, глядзіце, як бы так увесну, мы яшчэ з вами гаварылі, я прагназаваў, што на восень у нас будзе абвастрэнне з Расіяй. Сур'ёзнае абвастрэнне, да. Сур'ёзнае абвастрэнне па, ну, скажем так, інтарэсы абсалютна разыходзяцца. Інтарэсы разыходзяцца, і Лукашенко бачыць, і атачэнне бачыць, што Расія прайграе канкрэтна. Як это на іх савецкія мазгі не клалася, таму што ім падавалася, што Расія не можа прайграць у сілу таго, што яна такая огромная і такая непобедимая. Оказывается, победимая. Ну, яны, конечно, у сябе там подкидывают, что это, маўляў, это не Украина воюет, яны не з Украінай воююць, яны зусім НАТО воююць. Як в этом анекдоте, і што НАТО? А НАТО яшчэ не прыйшло, да? Сергей, слухайте, а ну вось яшчэ пытанне. Вось адзін раз ужо быў, другі адбыўся. Пра гэта вось другі раз атаку дронам папярэджвалі, ну, шмат якія з экспертаў, вы таксама пра гэта казалі. Гэта будзе працягвацца далей?
Да якой пары? Евген, я думаю, что это самое, что коли Россия зацікавлена, то она будет обострать. Она будет жестко обострать. Тому что, ну, вот тое, что яны планавалі ў Мазыры, ну, сапраўды, яно, відаць, як бы так глобальна, і прычым профукалі ўсе. Усе профукалі, і добра, што мы як бы гвалт паднялі. Таму што, ну, я патлумачыў як бы так сваю пазіцыю. Я ўжо наглядзеўся на вайну ва Ўкраіне. І я разумею, што это як бы так, ну, абсалютна для народа это крый Божий. Это крый Божий, таму што ну, Украина бороніцца, украінцы малацы, але ж ну, я не хацеў, каб это самае, каб мы апынуліся ў такой жа сітуацыі Беларусь. Тым Сергей, мяне вось такое пытанне ўзнікае. Няўжо расейцы думаюць, што беларусы такія ну ідыёты? Ну, па-першае, яны кажуць, што гэта ўзброеныя сілы Украіны. Ну просто калі лагічна, да, рацыянальна просто падумаць, ну на халеры Украіне яшчэ пашыраць лінію фронта больш чым на 1000 кіламетраў. На халеры Украіне ўцягваць Беларусь у гэту вайну. Ну гэта ж нелагічна ўвогуле. Слушно, Евген, абсолютно слушно. Украина, каб мела такое жаданне, Украина могла адказаць яшчэ на тым этапе, калі з беларускай тэрыторыі расійскія ракеты ляцелі. Але ж Украина цярпела, як бы так разумеючы, што не можна ўшчэнт забіваць узаемадачыненне паміж двумя брацкімі народамі. Ну як это пафосна не гучыць, але ж ну, мы самыя блізкія народы. Таму як бы так, дзякуй, што украінцы як бы на той час не адказвалі, зараз яны тым больш не зацікаўленыя. Тому, ну, слухайте, ну, як бы так, у России, видать, есть тыя, хто не хоча завяршэння вайны. А Лукашенко, на маё разуменне, якраз і ездзіў. А акрамя таго, дзе грошы здабыць, ездзіў, як бы так, шукаць, як бы хто заступіцца за яго, хто заступіцца за Беларусь, за суверэнітэт Беларусі. Ну і, уласна, хто не дапусціць, як бы, вайны. І я думаю, што, ў прынцыпе, што ён на сённяшнім этапе, як бы так, ну, выціснуў максімум з таго, што магчымае. Ну, гэта мы яшчэ абмяркуем. Сергей, наступная тэма, вось з'явілася інфармацыя, што былі чутны выбухі на мяжы з Беларусію, нібыта там, дзе працаваў астатні гэты рэтрансслятар, які дапамагаў расійскім шахедам, скажем так, ляцець і правільна выбіраць цэлі на тэрыторыі Украіны. І ёсць інфармацыя, што нібыта быў падбіты гэты рэтрансслятар. Ёсць у вас якія падрабязнасці можа быць на гэты конт? Не, Евген, я тут схіляюся, що тут уже гульня і сопачна. У тым ліку вот тое, што Сырскі заяўляў, як бы так, я запытаўся украінскіх афіцэраў, яны ўжо самі так это галовы апусціўшы дулы, кажуць, это же і псо. І тое, што нам расказваюць, што пад Пінскам 35 кіламетраў ад Пінска, што там, маўляў, дроны ляцелі, але ж беларусы паназбівалі. Это самое, и вышка засталась, як бы там тая целая. Вышка оператора мобильной связи. Ну. И она стоит там, по-моему, хиба 100 с 1917, ой, 2018, перепрошаю, да. Неизменно в одном месте. То, что русаки могут понавешать, так слухайте, так яны это могут, вон, зябравка. Что такое, я в огуле не разумею, что за российский анклав на белорусской территории, что это такое? Былы аэрадром авіяцыі дальняга дзеяння 30 кіламетраў ад мяжы з Украінай. Русакі яго адцяпалі ў нас у саюзнічкаў так званых, это самае адцяпалі яшчэ перад вайной, ці распачаткам гэтага этапу вайны, абнеслі калючым дротам, нагналі туды будаўнічай тэхнікі, абнесліся міннымі палямі. Ну. Яшчэ беларускія ССО перыядычна пільнуюць, каб туды ніхто не заходзіў. Да. Вот там вот я чакаў, што там русакі могуць як бы так рабіць тое, што лічаць патрэбным. Тому що там і комплекси були С-300, С-400 були, які, до речі, якби так, коли от Путін проводив парад, то у тим ліку їх там забирали для оборони Москви. Ну, але ж я не узябрався, що мене здивляє, у їх є неякі свої концепти, які вони протягують здійсняти. Тому там этой будаўнічай роботи не спиняються. Постоянно періодично ми з сподорожникових здимках бачимо, що там нешта робиться, що там кучка грунта раптом нейкая з'явилася, це саме з-під землі вибране. Ну, вот я бы на гэтым, скажем так, больш хваляваўся, больш акцэнтаваў увагі. Агулам, як бы так, Лукашенко вот у сваім гэтым памкненні выцыганіць з Расіі грошай надта багата падпісваў з русакамі. Ну. Ён, по-моему, свята паверыў тое, што калі вот ядерная зброя будзе, то это гарантыя таго, што ягоны рэжым будзе існаваць бясконца. Вот гэты тэзіс ён сам сабе прыдумаў тое, што на краіну, у якой ёсць ядерная зброя, ніхто не нападае.
Так а яму-то ніхто не абяцаў, што это будзе ягонае. Это ж Расія проста перамесціць сваю, калі трэба. А это ж які траянскі конь. То бок от заўтра Лукашенко, напрыклад, это самае ёсць у яго там, ён жа ж это, як ён кажа, селекцыяй займаецца. Заўтра вот, напрыклад, ён вырашае, што трэба, напрыклад, ці Рудага вот абвесціць пераемнікам, як бы так паставіць прэзідэнтам, ці вот Снапкова, які ў Кітаі чарговы раз вельмі спадабаўся. І што, а Маскве не падабаецца. І Масква бярэ, уводзіць войскі, кажа, што а мы вот, ну, вот чыста для таго, каб ядзерная зброя не патрапіла ў рукі нехарошым людзям. І што ты ім зробіш? То бок вот этой дагаварыўся трэба дэнансаваць. Я не ведаю, Лукашенко это разумее, не разумее. Ці ён так далёка не мысліць. Там же ж можа быць такая гульня, што Кітай забароніць Пуціну. Я думаю, што Кітай можа сказаць, што не-не-не, дзядзька Владимир Владимирович, Беларусь гэта наша як бы зона уплыву. Так а Лукашенко, глядзіце, вот тут трэба сказаць, што яны як бы так пралічылі, яны ўвогуле ўпэўнены. Я нагадаю, што Беларусь это адзіная еўрапейская краіна, якая ўваходзіць у шанхайскую арганізацыю супраціву. Ой, супрацоўніцтва. Перапрашаю, да, по Фрейду, да. Яны лічаць, што это летні, это вот новая арганізацыя Аб'яднаных Нацый дарасце да гэтага ўзроўню. Як бы так, і Лукашенко паслядоўна, трэба аддаць належнае, стараўся ўсё ж такі, ну, вот, скласці менавіта персанальнае ўзаемаразуменне паміж, ну, два камуніста, па сутнасці, што адзін з гэтымі прасавецкімі мазгамі, што тыя з такімі ж камуністычнымі. То бок яны, відаць, знайшлі яшчэ і асабістая сімпатыя, акрамя ўсяго таго. Ну і вы ж бачыце, што Беларусь мае значна большы статус, як бы так, па падпісаных дагаворах, таму што з Расіяй таксама падпісана стратэгічнае супрацоўніцтва. Але ж у нас яно всепагоднае, о як. То бок мы вот заслужылі, што мы всепагодныя. І я так разумею, это ўсё да таго, што Лукашенко даўно імкнуўся, як бы так, прысягнуць не маскоўскаму пасярэдніку, як бы стаўленіку Арды, а менавіта, як бы так, самому пекінскаму сюзерэну. І, ну, напэўна, яму ў некаторай ступені гэта ўдалося. Чарговы раз, дарэчы, прагучала думка ўсё ж такі наконт у куларах абмяркоўвалася, закідвалася ідэя, каб Кітай ўсё ж такі паставіў сваю ваенную базу на тэрыторыі Беларусі. У Беларусі? Да, разумееце, які это гвалт ушнецца ў тым жа ж НАТО і ў тым жа ж Еўразвязі. Таму як бы Кітай не спяшаецца, але ж як бы так, ну, ніяк. Прынамсі, я думаю, што колькасць сумесных навучанняў узрасце не толькі з русакамі, але з кітайцамі таксама. Ну, будзем назіраць, будзем паглядзім, што называецца. Сергей, вось ёсць пытанне ад нашых гледачоў. І, дарэчы, паважаныя гледачы, я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму калі у вас ёсць пытанні да Сергея, альбо яны з'явяцца крыху пазней, пішыце іх у чаце на канале Рацыі, на канале Параса. Я сачу за гэтымі паведамленнямі, таму калі будуць цікавыя пытанні, іх абавязкова агучу. І вось, дарэчы, Сергей, ёсць пытанне ад нашага гледача. Дык што, ці існуюць мабільныя рэтрансляторы? А вот это вельмі такое цікавае пытанне. Ну, суслика кто-нибудь видел, да, он есть. Ну. Таму вот каб паказаў ці украінскі бок, ці беларускі бок. Ну. Тое, што скарыстоўваюць ретранслятары, скажем так, мабільных аператараў сувязі, это відавочна, так это абодва бакі рабілі. Это, в прынцыпе, што украінцы скупалі расійскія сімкі для таго, каб запускаць свае дроны, уваходзіць ёну это самае у зону дзеяння расійскіх мабільных аператараў, спакойна падключаецца і спакойна па іхніх сотах паляцеў. Тое ж самае русакі рабілі, у тым ліку, як скарыстоўваючы беларускія сімкі. Ну. Так што, ну, як бы так, абодва бакі асэнсавалі, абодва бакі ўжо знялі, нават на некаторы час, я ведаю, былі пераселі на краіны, на сімкі краін, якія мелі роумінг з Расіяй, але ж, ну, это сярэднеазіяцкія, але ж это ўжо перапынілі. І нават то сама некаторы час карыстоўвалі есім, ну, это есімкі, але ж, ну, як бы так русакі зараз увялі, прынамсі, на сваёй тэрыторыі, што трэба, калі чалавек фізычна заязджае, то ён ручкамі мусіць нешта там набіраць, мусіць нешта адказваць, чаго, у прынцыпе, дрон на што не здольны пакуль што. Так што, у прынцыпе,
Пагаворваюць, што як бы так быў рэтрансляторы. Вот калі памятаеце, месяцы паўтары назад была размова, да. Ну і вот тады ён прапаў, да. Ну як бы так, сапсаваўся выпадкова. Вот Божья кара яго спасцігла, вот здесь не зашла там, ну, і ўсё. А вот зараз я не ведаю. Я цудоўна разумею, як бы вот это этап ІПСО з боку Украіны можна, у прынцыпе, параўнаць з тым, што Польша год назад нагнятала, што вот Беларусь там з беларускага боку нешта там папрэцца, ну, в прынцыпе, што завершылася потым перакрыццём мяжы, да? То бок Польша рабіла як бы так усё для таго, каб з'явіўся асобны трэк перамоваў паміж Польшай і Кітаем і Польшай злучанымі штатамі. Вот прыкладна тое ж самае на сённяшні дзень робіць у прынцыпе і Украіна. Хаця ўсе разумеюць, усе цудоўна разумеюць. Я ў прынцыпе вот калі ты былы міністр замежных спраў украінскі агучвае 5 пунктаў, што з ягонага пункту гледжання сведчыць про тое, што Беларусь рыхтуецца да вайны супраць Украіны, я яму напісаў, што ўсе ваши 5 пунктаў абгрунтаваў, што яны ніякія, што это беларусы просто, ну даруйце, калі вакол Гомеля это самае будуецца кальцавая дарога, яна будуецца уже пару десяткаў гадоў за адсутнасці грошай у бюджэце лішніх. То нават это было прапісана ў тое, што ну вот беларусы ў бок Украіны дарогі разбудоўваюць. Ну слухайце, ну это такое сабе. Так вот, былы міністр нічого не адказаў. Я думаю, што ён разумны чалавек, таму ну это свядомае ПСО. Давайте глядзець это самае. У тым ліку трэба разумець, што ва ўкраіне пачынаецца перадвыбарчая кампанія. Таму што вот літаральна як бы так, ну прынамсі украінская праўда агучыла тое, што ўсё ж такі Залужны будзе выстаўляць сваю кандыдатуру. І это, в прынцыпе, для сённяшняга прэзідэнта, як бы так, это такі, ну, скажем так, ну, непрыемны падарунак. Хаця, з другога боку, ну, давайте будзем шчырымі, я чаму, вот пры ўсім пры тым, вот колькі я пражыў у Украіне, я заўсёды здзіўляўся, якім чынам Украіна ўвогуле функцыянуе як дзяржава, тому што, ну, господи, там, ну, кожны абсалютна сам сабе гетман. У сваім рэгіёне кожны сам сабе гетман, як бы так, усе это самае, я заўсёды вот шчыра здзіўляўся, як яна існуе як дзяржава. Але ж існуе у тым ліку ў першую чаргу за кошт той же ж ідэалогіі, якую ў Беларусі так і не змаглі сфармуляваць. Уцямнай ідэалогіі сваёй дзяржаўнасці, якая 30 гадоў развівалася. Да. Вот дзякуючы этому ёсць каму супраціўляцца агрэсіі. Это чаго, по-моему, у Беларусі не разумеюць. У свой час, калі была справа Белага легіёна, я ведаю, што ну вот один наш агульны знаёмы генерал украінскі прабягаў цераз Мінск, і ён заехаў да іх на камсамольскую і патлумачыў, кажа, што вы робіце? Кажа, калі пачнецца рэальная вайна, усе гэтыя ваши спецназы, осназы, яны разбягуцца, вы галеру каго нойдзеце. А якраз за зброю возьмуцца вот тыя, вот каго вы зараз чыміце. Я так думаў, што яны ўсё ж таки задумаліся. Нават калі я разумею, што ў прынцыпе, што ўвосень у нас будзе з Расіяй, ну як бы так, разыходжанне інтарэсу абсалютнае. Бляха, неўжо это не разумеюць ні УАЗ, ні КДБ, ні Саўбесну. Я чакаў, вот шчыра я скажу, былі арыштавалі на беларускай тэрыторыі, это самае, заехаў мой брат, інструктор, да. Ён інструктор, ён выгадаў багата нашых афіцераў, сапраўдных афіцераў, да. І я калі шчыра разумеў, што вот яго зараз арыштавалі для таго, каб прыпалохаць і прапанаваць вярнуцца у прынцыпе да падрыхтоўкі афіцераў, таму што нават яны цэняць тое, што ён вельмі класна это робіць. Ён сапраўды олдскульны такі, ну вельмі падрыхтаваны, цэласны чалавек, беларус натуральны, ну нармальны такі, якасны. Але ж і это не адбылося, ну. То бок у свой час, глядзіце, калі закрывалі справу Белага легіёна калі там у 18 годзе, да? Памятаеце, сколькі шума там было, што там это прафесійныя баевікі, там, ну да, сваіх же афіцераў абазвалі прафесійнымі баевікамі. Ну. То, напрыклад, ну, калі закрывалі, то сын, старшы сын Александра, Віктор, як бы так, сабраў тады частку нашых гадаванцаў, афіцераў, і ў прынцыпе, ну, яны далі зразумець, тады прысутнічаў там кіраўнік УАЦа, да. Яны прагназавалі ўжо тады, калі вот раптам
трэба будзе неабходнасць, калі Москва нам пачне арганізоўваць Вітэбскую народную ці Магілёўскую народную рэспублікі, вот тады вам будзе магчымасць як бы праявіць ваши лепшыя якасці. Разумееце? Так яны это тады уже разумелі, дзе вот Віктор, які это разумеў, дзе, ладно, кіраўніцтва у вас памянялася. Так а што, скажем так, вот зараз, ну сур'ёзна, вот зараз увосень будзе абвастрэнне, і што? Я не разумею, у дзяржаве ёсць дзяржаўнікі ўвогуле, блин. Ці адны толькі это пакарысталі гэты народ і кінулі, да? Ну, паглядзім, як яны будуць адказваць і што яны будуць рабіць падчас гэтага абвастрэння. І цікава, канешне, што гэта будзе за абвастрэнне, да? Якім чынам гэта ўсё будзе адбывацца. Але мы будзем гэта сачыць і, канешне, будзем вам расказваць. Таму ставце падабайкі, подписывайтеся на канал, каб не прапусціць самае цікавае. Сергей, давайте зараз перайдзем шмат тэмаў сёння цікавых, якіх бы хацелася абмеркаваць. Вы, паважаны гледачы, пішыце пытанні, я сачу за чатамі, таму самае цікавае абавязкова агучу, але крышачку пазней. Сергей, вось стала вядома, што з 1 ліпеня, то бок учора, Расія закрыла чыгуначныя пункты пропуску на мяжы з Фінляндыяй, Латвіяй і Эстоніяй. І вось цікава, гэта сімвалічны палітычны жэст ці прыкмета ўсё ж такі таго, што Масква рыхтуецца ўжо да новага этапу супрацьстаяння з краінамі НАТО? Евген, тут некалькі аспектаў, і ў прынцыпе не можна выключаць чыста эканамічна таксама. Таму што трафіку няма, а, скажем так, этих блокпостов, этой КПП засталася куча. При отсутности трафіку это просто, ну, як бы так з'едае бюджетныя грошы і карысці ніякай. Таму як бы так не выключайце просто вот банальна і такі варыянт. Даўно ўсе гаварылі про тое, што расійская чыгунка, як бы так, ну, яна, скажем так, скарачае стратныя накірункі, скарачае аб'екты, якія у яе на ўтрыманні. Ну. Таму як бы так я бы не стаў выключаць гэта. Можна, конечно, разглядаць, што это і палітычны адказ. Мы памятаем, калі тая ж Фінляндыя, напрыклад, зрэагавала на, скажем так, павелічэнне хвалі нелегальнай міграцыі, калі фіны закрыліся тады. Ну, але ж, слухайце, колькі ўжо часу прайшло з таго? Ну і плюс да гэта давайте рэальна разглядаць, як бы так Расія прывучае і сваіх, у прынцыпе, каб развівалі лагістыку менавіта марскім шляхам. То бок я не бачу, што тут якраз от палітычнага абвастрэння. Ну, усе, што трэба по пункты, яны засталіся, Івангорад застаўся, ўсё як бы так, усё засталося. А прыбралі менавіта тыя, якія былі па шляху, якія па сутнасці пры адсутнасці трафіку абсалютна не запатрабаваны. Сергей, ну што ж, давайте зараз перайдзем вось да гэтых тэм, якіх мы ўжо так крыху прайшлі па іх, але вось гэта паездка даволі цікавая, да, без падрабязнасцяў у некалькі краінаў, да, Лукашэнкі. Вось давайте пачнем з яго падарожжа да Пуціна на Валдай, дзе 2 дні яны сядзелі закрыўшыся, ніякай прэс-канферэнцыі не было, ніякай інфармацыі адтуль нават дагэтуль, да, не прасачылася, і мы не ведаем увогуле, пра што там былі размовы. Як вы, Сергей, мяркуеце, што там было цікава за гэтымі закрытымі дзвярыма, і калі адкінуць вось этой афіцыйныя фармулёўкі, то якое галоўнае пытанне, на вашу думку, вырашалася там? Будучыня вайны ва ўкраіне, роля Беларусі ці ўвогуле падрыхтоўка да магчымага супрацьстаяння з краінамі НАТО? Я думаю, што Лукашенко ўсяляк адкручваецца ад вайны. Таму што ягоная ж ідэалогія пасля 20-го года, вот это сацыяльны дагавор, які заключаны паміж тымі, хто застаўся ўнутры Беларусі, хто не выціснуты за межы, то ён же ж у прынцыпе і базуецца на наратыве, што давайте перагорнем старонку, як бы так, вот Александр Рыгорович, менавіта ён не дапусціў, што ў нас няма вайны у адрозненне ад вот Украіны, таму давайте пацерпім як бы так Рыгорович, да. І уявіце сабе, калі з нашага боку будуць 200-тыя, 300-тыя, калі, ну, так і прычым это будзе масава, таму што, ну, паглядзіце, як Украіна навучылася зараз это самае па стратах, скажем так, украінскі бок абараняецца, расійскі наступае. Дык вот нават міжнародныя крыніцы гавораць, што суадносіны па стратах 1:8. То бок з аднаго боку украінец адзін гіне ў гэты час 8 русакоў. Прычым не ад боесутыкнення прамога, а менавіта ад дронаў. То мы гатовы да этого? Нам это трэба? Я думаю, што нам это не трэба. Ну. І таму Лукашенко, я лічу, што вот ён
доўга это рыхтавалася, это не выпадкова. Нават візіт у Кітай ён быў прымеркаваны да, скажем так, моманту, калі сын Нікалай, малодшы сын, будзе атрымліваць дыплом кітайскага універсітэта. Ён і яшчэ 4 беларусаў, 5 беларусаў закончылі гэты кітайскі універсітэт. Вот яны якраз атрымлівалі дыпломы. І вот менавіта пад гэтую дату Лукашенко як бы так запланаваў, відаць, это заранее дамаўлялася, абумоўлівалася. Там з ім сустрэлася кіраўніцтва універсітэту, і вот Сі Цзіньпінь як бы зрабіў абед, все там, все цудоўна, все шыкоўна. Ну. То бок для Лукашенко это, скажем так, Китай для яго это той, хто здольны, скажем так, націснуць і на Путіна, і на Зеленскага, які таксама зараз пагражае. Сергей, ну ўсё ж таки вось цікава пра сустрэчу з Пуціным. На фоне вось гэтых заяваў апошніх Кіева пра магчымую ролю Беларусі ў вайне і да яе ўцягвання. Ці мог Пуцін патрабаваць ад Лукашэнкі больш актыўнага ўдзелу Беларусі ў гэтых вайсковых планах? І тады проста мне, калі не, то тады незразумела, чаму сёння чарговы дрон прыляцеў беларускі аўтобус? То бок, што тады гэта было? Чаму так адбываецца? То бок, тут давайте шукаць нейкія адказы на гэта пытанне. Ці ёсць у вас гэты адказ? Глядзіце, калі ў прынцыпе планавалася, што адразу пасля Масквы Лукашенко ляціць да Сі Цзіньпіня, то ў прынцыпе ён даўно сябе пазіцыянуе як чалавек, які здольны даносіць нейкую інфармацыю да Пуціна і даносіць нейкую інфармацыю да Сі Цзіньпіня. Скажем, такі сабе пачтальён паміж, ну, пагаворваюць, што ўсё ж такі, не ведаю, як бы так, праўда, неправда, але ж пагаворваюць, што былы кіраўнік СЗР службы знешняй разведкі Івашин. Да? Это я не блытаю з нашым? Ну ладно. Які зараз пасля Буданова зайшоў на это самае на ГУР, пагаворваюць, што ён заязджаў на беларускую тэрыторыю, і адбывалася сустрэча 2 на 2, у тым ліку Церцель прысутнічаў і Лукашенко, і што, маўляў, усё ж такі украінцы перадалі цераз Лукашенку нейкае пасланне менавіта Пуціну. І сёння, калі мы заўважылі, той же, напрыклад, прэзідэнт Зеленскі загаварыў не пра востраў Крым, а тое, што Масква спыніць як бы так вайну, калі не толькі Крым стане востравам, а калі сама Масква стане востравам. То бок Украіна канкрэтна напірае на тое, што пора завяршаць вайну. А Расія разумее, што ў яе ўся эканоміка пераведзена на рэйкі ваеннага часу. Расія абсалютна не ведае, што рабіць вот з тымі СВОшнікамі, якія, ну да, пераступілі страх смерці, прывыклі да дозы адрэналіна адпаведнай, якія вернуцца назад у эту глыбінную Расію. Вот што яны? Ці не стануць яны тымі самымі пасіянарыямі, які паўтораць падзеі 1917-1918? Да. Але ж пры гэтым, як бы так, той, што Лукашенко пасля гэтага ляцеў да Сі Цзіньпіня, то ён хутчэй даводзіў ужо тое, што якраз кітайцам трэба, каб Беларусь была як бы так без вайны, каб не было вайны ў Беларусі. Інакш, глядзіце, ў прынцыпе, давайте будзем шчырымі, калі б не вайна ва ўкраіне, то ў прынцыпе ролю якраз асноўнага транзіцёра кітайскага груза на Еўрасаюз якраз бы выконвала Украіна. І беларусам удалося перахапіць толькі для вот таму, што на сённяшні дзень ідзе вайна. І Беларусь, па сутнасці, атрымліваецца горлышка пляшкі. І тут якраз я думаю, што Лукашенко якраз даводзіў да Пуціна менавіта гэты аргумент, што якраз Кітаю это вельмі не спадабаецца, калі вот ты нас уцягнеш у вайну. Сергей, ну вось даволі цікавая таксама тэза. Вось падчас сустрэчы Сі Цзіньпінь асобна падкрэсліў падтрымку суверэнітэту і тэрытарыяльнай цэласнасці Беларусі. І тут узнікае пытанне, чаму, на вашу думку, Кітай палічыў патрэбным гэта зрабіць такі акцэнт, і гэта проста такі, можа быць, дыпламатычны жэст, ці гэта ўсё ж такі сігнал Пуціну, што не трэба уцягваць Беларусь у гэту вайну? А менавіта, это посыл менавіта да Пуціна, да. Это якраз вот тая аргументацыя, пра якую я гавару. Бо, край Божа, калі Беларусь будзе ўцягнута вайну, можна забыцца пра сухапутны транзіт, як бы так, кітайскага тавара на Еўразвяз. А для Китая это вельмі важна. Я разумею, што, напрыклад, ну, статыстыка такая, што Кітай наземным шляхам толькі 4% як бы так транспартуе цераз Расію, цераз Беларусь. Але ж, ну, слухайте, китайские 4% для некоторых краін это сотни годовых бюджетов.
Сергей, а вось гэтыя пасля Китая яго палёт у М'янму, сёння ён, по-моему, там быў у М'янме, учора у Інданезіі. А гэта што? Гэта просто такія эканамічныя стасункі, знайсці куды штосьці беларускае прадаць, каб зарабіць нейкую капейчыну? З Индонезией можно говорить про это, раз. А Индонезия, ну, слушайте, в принципе, это рынок, это 240 миллионов человек, это, ну, амаль в 2 разы больше, чем Россия. Інданезія, по-моему, з'яўляецца трэцім альбо чацвёртым пакупніком беларускага калію Да, да, увогуле. да, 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 да. Я про это и говорю, в принципе, вот когда меня украинцы запытывались, а что, про что Лукашенко может домовляться в Индонезии. А про то, что он домовлялся с африканцами, як бы так поставить, як бы так вытворчесть композитных угнаянню. Тыя, напрыклад, робяць это азотныя, мы пастаўляем туды ж это самае свае, як бы так, з той, што у нас Салігорск вырабляе, як бы так, ну, зараз это модна, як бы так, ну, у Судане это могуць, напрыклад, рабіць. Я не здзіўлюся, калі вот нешта такое сумеснае Лукашенко будзе прапаноўваць, у тым ліку і Інданезіі. Плюс да гэтага, ну, Інданезія, калі шчыра, ну, не вельмі, як бы так, развітая краіна. Она цікавая по-своему, это самое, куча выспаў пасярод акіяна, это самое. Але ж па прамысловасці, глядзіце, нават Беларусь, як бы так, Лукашенко можа прапанаваць вот тыя ж савецкія тэхналогіі, якія мы мадэрнізавалі за гэты час, беларусы мадэрнізавалі за гэты час. То бок для Інданезіі это будзе, ну, в прынцыпе, такое сабе дастаткова, як бы так, прагрэсіўнае, да, да. Зноўку такі абумоўлівалася, скажем так, поставить вытворчасць, зборку там это самае наших і трактароў, і уласна і белазаў, там і чаго заўгодна. А Інданезія не такая проста, Інданезія не ўваходзіць у ШОС. Але ж, ну, Інданезія пры гэтым як бы так дастаткова, як бы так мае, скажем так, багаты абарот з Кітаем у першую чаргу. Ну, Индонезия – это частка, в принципе, морского, это один пояс, один путь, китайская. Так что, в принципе, это цікавый, это перспективный регион. Ну, а Мьянма, слухайте, Мьянма для Лукашенко, ну, это обмен войсковой техники на готовку, на наявные гроши. Наявные гроши, яны усяляк карысней, можно это вот схавать надзейней, чем тое, что любая проводка зараз цераз банк прасочваецца, а з наяўнымі прасцей. Сергей, ну што ж, давайте зараз перайдзем да пытанняў нашых гледачоў. А я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму калі у вас ёсць пытанні да Сергея, пішыце іх у чаце, самыя цікавыя я абавязкова агучу. Ну і, канешне, ставце падабайкі, падпісвайцеся на канал радыёрацыі, на канал Пара, калі вы яшчэ не падпісаны, калі для вас гэта бяспечна. Сергей, пытанне ад гледачоў. Ці верыць спадар Сергеева патэнцыйную украінскую аперацыю па дэакупацыі Крыма ў наступныя месяцы? Глядзіце, мы про это з вами год таму гаварылі. На мяне як бы некаторыя журналісты са здзіўленнем глядзелі, якая дэакупацыя Крыма. Я кажу, глядзі, Украіна паслядоўна вынішчае спачатку супрацьпаветраную абарону, вынішчае военно-марскі флот расійскі, вынішчае ўсе радыёлакацыйныя станцыі. Зараз, у прынцыпе, вынішчаюць усё, што звязана, як бы так, з нафтай, з палівам, то бок ГСМ цалкам. То бок усе ідзе да таго, вот застаўся, у прынцыпе, вот гэты фетиш Пуціна, это Крымскі мост. Я думаю, што Украіна зараз прыкладзе шмат намаганняў, каб гэты мост перастаў існаваць і каб Крым сапраўды стаў востравам. А вот наколькі была інфармацыя, украінцы, у прынцыпе, распрацавалі ўжо такі подводны, рэальна, не погружны менавіта, а менавіта подводны, які можа ісці на такой значнай глыбіні, як бы так, дроны, які можа валакчы, як бы так, на спіне да 1000 кілаграмаў у эквіваленце. Ну, то бок, вы разумееце, это ўжо не 100 кілаграмаў, это ўжо, як бы так, ад такіх пару акулак, як бы так укусіць за эту опору, то глядзіш, як бы так, і пасыпецца, і мосцік, і ўсё. То бок усё это, як бы так, я лічу, што вот яно ўжо блізка. Для Пуціна, конечно, як бы некаторыя лічаць, што это, скажем так, это тое, чым радавалі расіяны, калі, край Божа, вот Крым вернецца назад в Украіну, для Пуціна это стане канцом. Ну, халера яго ведае. Мы ж ведаем, наколькі там усё кантралюецца на сённяшні дзень у той Расіі, і
скажем так, наколькі этой спецслужбы, колькі этой Росгвардыі распладзілі. То бок яны ж даўно рыхтуюцца да таго, што прыйдзецца ваяваць са сваім народам. Таму я як бы так, ну, не думаю, што глыбінны народ, а што глыбіннаму народу застанецца? Ну, будуць там папіваючы гарэлку праклінаць, але ж ну што яны зробяць? Настоящих буйных мало, яны ж у Расіі таксама прымянілі тыя же алгарытмы, што ў нас у Беларусі. Толькі у нас это называлось, это чемодан вакзал, это Варшава, а русакі, паглядзеўшы на нас, як бы так, ну, оно ж часто бывае, што русакі это ў нашай пясочніцы паставяць эксперымент які-небудзь сацыяльны, а потым у сябе як бы так, калі ў нас прайшло, потым рэалізуюць у сябе. І яны зараз таксама ўзялі на ўзбраенне, у іх это называецца чемодан вакзал Тбілісі. То бок пры ўсім пры тым, да, у Тбілісі быццам бы прамаскоўскі ўрад, але ж тым не менш з гэтых нязгодных русакоў менавіта туды як бы выціскаюць. Каб было як мага найменш унутры самой Расіі. Ну і нездарма я вот узгадаў, што менавіта сёння прэзідэнт Зеленскі загаварыў пра востраў Масква. То бок яны ўжо лічаць, што востраў Крым як бы так, ну вот падыходзіць да завяршэння. І ўсё ж такі, да, вот менавіта, скажем так, нават не вішенка на торцік, а менавіта сам вот галоўны торцік, это будзе якраз, калі ім удасца настолькі перагрузіць супрацьпаветраную абарону Масквы, што Масква запылае. А калі Масква пачне разбягацца, то вы самі разумееце, это і капіталы, это і грошы, это ўсё што заўгодна. Ну, дарэчы, сёння быў адзін з самых маштабных удараў па Кіеву, загінула больш чым 20 чалавек, каля 100 чалавек пастрадала, і заўтра дзень смутку аб'яўлены ў Кіеве. Але Зеленскі сказаў, што Расія і Масква асабіста атрымае вельмі моцны адказ на гэта. І я, Сергей, хацеў запытаць пра 40 дзён, пра якія казаў Зеленскі. Ён сказаў, што я даў Пуціну 40 дзён на тое, каб дамовіцца аб перамір'і. І там таксама паведамляецца, што Пуцін павінны дзесьці там у жніўні вырашыць, ці працягваць яму гэту вайну, ці пераходзіць у гэты асенне-зімовы перыяд. Не ведаю, на што яны будуць арыентавацца, але як вы ставіцеся вось да гэтага 40-дзённага тэрміну, які адвёў Зеленскі на тое, каб Пуцін пайшоў на перамовы? Тут не трэба быць бабай Ванавай. Мы же памятаем, што такое для Расіі жнівень. Усё, што як бы так самае вот цудоўнае для суседзяў і самае кепскае для Расіі, ўсё, што не здараецца, яно ж усё ў жніўні. Вот чамусьці, ну, традыцыя, ну, яны ж это, ну, я спадзяюся, не парушаць як бы так сваю традыцыю. Таму як бы так можа прэзідэнт Зеленскі спадзяецца, што і не прыйдзецца нічога такога вот ім рабіць, што рускія самі такое ўчудзяць што-небудзь зноў куштуе, што ўсіх валасы дыбам стануць на галаве. Я быў распытаўся, это самае вот заўчора мяне украінскія корэспандэнты, што маўляў, як там у Расіі з палівам, і я спаслаўся на некаторых беларускіх дальнабойшчыкаў, якія як бы так ездзілі па Расіі, якія мне кажуць, за Уралам усё добра. А потым распытаўся як бы так больш як бы так шырокую аўдыторыю нашых. Яны кажуць, дзе там, ну, там у адным рэгіёне як бы так, калі ў Татарстане, напрыклад, ёсць паліва, то это не гаворыць пра тое, што ў суседнім рэгіёне ёсць. У Забайкаллі, так яно заўсёды было богам забытае, там як бы так чэргі, там это ну, просто там на десяткі кілометраў стаяць этой аўтамабілі. То бок я думаю, што ў самой Расіі, як бы разумееш, калі б там сапраўды засталіся такія актыўныя буйныя, вот менавіта без вот этой інсталіраванай вот этой вот імперскасці, то ўжо бы даўно як бы так это час падымаць бунт ці пасценькі Разіна ці што-небудзь такое. Ну, але ж я спадзяюся, што ў прынцыпе, што Расія нікуды ад гэтага не дзенецца. Да, ім у свой час яны як бы так, там багата таксама разумных людзей, яны разумелі, у тым ліку пра гэта гістарычныя цыклы, пра паўторнасць гістарычных цыклаў, таму яны напярэдадні, каб не паўтарылася сітуацыя 1917-1918, яны ў 2014 на апярэджанне арганізавалі ЛНР, ДНР, каб пакласці менавіта вот этих самых пасянарыяў, якія ў Маскве і ў Піцеры могуць зрабіць рэвалюцыю. Яны іх паклалі перагноем у украінскую зямлю заранне. Ну, але ж я не думаю, што можна абдурыць як бы гісторыю, як бы так, но я не ведаю, як это назваць, інфармацыйнае поле, ці што, якое паўтарае тыя ж самыя падзеі у нас тут для нашай цывілізацыі. Я думаю, што можна проста адсунуць гэтыя падзеі, не больш таго. Так вот, Пуцін зараз, вот, яны ж таксама это ўсё цудоўна разумеюць.
Чаму ён, у прынцыпе, і не можа як бы так дазволіць сабе выйсці з вайны, тому што ён не ведае, куды вот засунуць тых вот 1 200 000, якія страцілі даўно страх смерці, якія даўно страцілі як бы так агулам нейкую чалавечнасць. Ну. Яны ж прыйдуць, яны ж за пару месяцаў прап'юць тое, што на вайне зарабілі. А далей што? Ну і Такіх же колькі зброі яшчэ, я думаю, што там ужо да халеры зброі па ўсёй Расіі, якая тут з вайны едзе. Да. Сергей, яшчэ пытанне вот ад нашых гледачоў. Раскажыце падрабязней пра абвастрэнне восенню, пра якое вы казалі, чаго чакаць? Ну, слухайте, чаго чакаць? Па-першае, ўсё Расія вот такія вот паскудствы можа як бы так павялічваць ну, як бы так глобальна. Это уже могуць быць не аўтобусікі, это можа быць і не тое, што шыбы павыбіваныя ў аўтобусах. Но это могуць быць спроба паўтарэння вот тое, што яны ў Мазыры планавалі. Для чагосьці ж гэтыя барадатыя санітары вагнераўцы з'явіліся у Мазыры як бы так у сістэме беларускага здраваахранення. Вот мне цікава як бы так ці знайшлі нашы доблесныя як бы так спецслужбы, хто ўсё ж таки дазволіў, каб у кожны экіпаж беларускай хуткай дапамогі вот чамусьці паставілі это санітара барадатага са зброяй. No. Я нешта вот не чуў пакуль як бы так рэакцыі на чыя это гульня была. То бок я думаю, што Расія як бы так можа спрабаваць, ну але ж я спадзяюся як бы так і нашы ўжо як бы так, но наколькі я разумею, ніхто не зацікаўлены ў вайне. Ні КДБ не зацікаўленыя, ні СБП, ні УАЦ, ніхто. Таму я думаю, што нашы спадзяюся, што яны ўжо будуць адсочваць уважліва. Таму трэба чакаць, што Расія пачне нешта звонку чудзіць. Расія пачне нешта звонку чудзіць. Ну. Расія ну, можа сама як бы так ад імя, скажем так, беларусаў, скажем так, арганізаваць нешта на балтыйскім накірунку. І зноўку такі глядзіце як бы я заўсёды апелюю да вот такой вот у свой час русакі, ну яны вот умеюць, яны з часоў савецкіх, з часоў савецкага ГРУ, як бы так узяць канцэпты, яго паслядоўна рэалізоўваць. То яны што ў Крыму, як бы так усе спецпадраздзяленні лепшыя, што марскія каты, што ўсе яны стаялі ў Крыму. Так вот і яны тады былі прывучаныя пастаянна да сумесных навучанняў разам з русакамі раз на год, 2 разы на год. Тое ж самае нашы 3 брыгады ССО. Вот што мы, напрыклад, сённяшнюю вітэбскую мы это можна назваць, што это нашы брыгады. Я не ведаю, куды вот глядзяць вот на вот тыя, хто не хоча як бы дапусціць вайны менавіта ў Беларусі. Таму што з майго разумення, глядзіце, 30 гадоў запар яны з русакамі раз на год, 2 разы на год. Кум, сват, брат, яны радзіны, крысціны, яны там это по скайпу бухалі адзін з адным, там это адзначалі там святы, ці ўвогуле разам недзе збіраліся. То бок за 30 гадоў выраслі нармальныя гарызантальныя сувязі. І я не здзіўлюся, калі Расія вот якраз нехта спатрэбіцца, то яна ў гарызанталі зробіць тое, што як бы так не ўкантроліць ні Лукашенко, ніхто. Ну так, але ж ўсё адно я на гэты конт магу сказаць, што шмат у каго з беларускіх афіцэраў, шмат хто вучыўся ва ўкраіне, у іх шмат ёсць знаёмых і сваякоў, хто зараз жыве ва ўкраіне. Я думаю, што тут таксама разумееце, пра што я, да, Сергей? Да, Евген, але ж ну не мне вам расказваць, вы самі асабіста добра ведалі вышэйшае кіраўніцтва Беларусі. Да, я маю на ўвазе по міністэрству абароны. Вы бачылі, колькі там было выпускнікоў украінскіх, а як бы хто заканчивал, так іх же это самое, іх же в основной массе позвольняли. Их загнали на ЛВК и як бы так выгнали на пенсию. И причем это патрабаванне России было, это адразу вот пасля 22-го году рабілася ўсё. Сергей, ну яшчэ пытанне ад нашых гледачоў. Вітаю, на Гарадзеншчыне вызываюць у ваенкамат тых, каго не чапалі 27 год. Чаго чакаць ад гэтых акцый? Ну, я не маю ілюзію. Но. Я не маю ілюзію, тому що на той же Гарадзеншчыне, наприклад, саме калі я называў, що маладога афіцера, якому була задача перавучыць яго на зенітны ПЗРК, перанасной зенітна-ракетны комплекс, то, ну, в прынцыпе, яму карцінкі показывалі, яму нават тубус показалі ад скарыстанага, но ні разу ніводнага баявога пуска яму не далі зрабіць. То бок, ну, такое сабе, ну,
Як бы так дэманструюць нейкую і падрыхтоўку і рашучасць, ну але ж з другого боку, глядзіце, палякі разумеюць, што ніякай вайны не будзе. Ну, то бок вот польскія службы так і заяўляюць, што мы не чакаем ніякай, ну. Як бы Літова, это самае, на сённяшні дзень Літова сама сябе палохае. Ну, я не ведаю, яны, напэўна, для таго, каб трымаць сябе ў тонусе. Прайшла ж, бачыце, інфармацыя, што быццам бы Злучаныя Штаты забіраюць там 1000 этих спецназаўцаў от з Літвы, якія там выязджаюць. Это ротацыя. Это не забираюць, это ротацыя. Просто раней да Трампа ротацыя здзяйснялася па такім прынцыпе, што спачатку прыязджала новае падраздзяленне, а потым з'язджала старое. А зараз як бы так, ну вот спачатку выедзе старое, а потым як бы з цягам часу заедзе новае. Ну і плюс гэтым, плюс это не спецназ, а чыста это самае сухапутныя войскі. Яны разам з тэхнікай, у іх ротацыя, да. Таму як бы так, ну вот паўтаруся, Літва пакуль што вельмі палохаецца, што ўсё ж такі да яе нейкім чынам дабяруцца. Але ж Расіі тут з Літвай, я кажу, нават не трэба это самае наземная аперацыя. Вы ж бачыце, што было, калі адзін дрон заляцеў на тэрыторыю Літвы, то і то, што пачалося. Кіраўніцтва па бункерах пахавалі, там усё, народ кінулі, народ абураны, што як бы так дзяцей у школе, ну максімум это ў спортзал для чагосьці завялі, усе пашыхтавалі і што далей. Ну. То бок, калі, напрыклад, будзе 20 дронаў з боку Расіі, то што? То бок я думаю, што якраз от Літва, Латвія, яны абсалютна не вытрымаюць, калі Расія вот, пачне свой тэрор менавіта дронавы, то я думаю, што это, конечно, стане катастрофай для балтыйскіх краін. Але ж, ну, і пры гэтым, глядзіце, як бы так, і Расія ў тым ліку правяла, як бы так, глобальную работу ўнутры Польшчы. Я думаю, што Польша не ўпішацца. Польша, як бы так, закрые свои межи, скажет, что это не наша война. Да. А, скажем так, калі вот усе побачаць, что НАТО не применяет и 5-й протокол, то что тады будзе? Посыпется НАТО. Да. Спачатку психалагічна, потым народ зразумее, што ў прынцыпе, што это ну такі сабе механізм, што ён не працуе. То бок, калі Расія як бы так захоча, я паўтаруся, ёй не трэба это вот с Івангорода там адпраўляць танкавую армію на Эстонію. Дастаткова як бы сапраўды перагрузіць як бы так пару дзён, пару тыдняў просто перагружаць Літву, напрыклад, па 20 тых шахедаў, якіх і ўсё. Сергей, вы думаеце, краіны Балтыі не рыхтуюцца да вось такіх магчымых атак дронамі? Вы думаеце, яны не пераймаюць досвед Украіны, яны не закупляюць там рэбы сучасныя, каб гэтыя шахеды збіваць, яны не закупляюць легкаматорныя самалёцікі, як гэта зараз робіць Украіна, каб збіваць таксама гэтыя шахеды? Я думаю, там таксама не дурні пры ўладзе, яны таксама разумеюць, там аналітычныя цэнтры, яны, думаю, гэта ўсё прадумваюць. Евген, это самое багато вот промежек часу паміж, як бы так, да, закупаюць, да, спецыялісты украінскія в прынцыпе таксама прыязджаюць, кансультуюць, але ж ну вот промежак часу, які патрэбны, каб баец асвоіў менавіта ўсё ў баявых умовах, разумееш, для канкрэтнага вот канкрэтнага спеца у яго мусіць быць это даведзена да аўтаматызму навык. Бо калі стрэсавая сітуацыя, ён забывае ўсё, што можна і не можна, як бы хутчэй глядзець, куды бы ты вот самому схавацца, ў якую норку, а не як дзейнічаць супраць гэтага. І пакуль от ён перадолее гэты страх, пакуль это самае, пакуль ён войдзе нормальны рэжым, то як бы так это зойме як бы колькі месяцаў. Я памятаю Украіна 14 год, калі яшчэ вот да Нового году прыязджаеш у падраздзяленне, это самое, мы тады это сам медыцыну праводзілі, інструктаж праводзілі, то ведаеш, глядзіш у вочы, і ты бачыш вочы згубленых людзей. Дык это Украіна, да. А вот толькі ўжо вот пад Новы год, уже пасля 15-го года уже прыязджаеш, уже нормальны мужчынскі погляд, уже як бы так, яны асэнсавалі, хто яны, што яны. А першыя вот пару месяцаў это что ты там яму не дай, хоць суперзброю дай, ён усё роўна як бы так, пакуль ён вот не ўойдзе у, скажем так, у змогу да аўтаматызму, паўтаруся, да аўтаматызму мусіць быць даведзены гэтыя навыкі.
Сергей, ну еще літаральна некалькі пытанняў. Што спадар Сергей думае пра патэнцыйную мабілізацыю ў рассіі на восень? В России на осень? На восень, так. Я асцерагаюся, да, што яна будзе. Што яна будзе, калі Лукашенко не даб'ецца, ён жа у нас это голубь мира, які ездзіў да Трампа спецыяльна, каб у прынцыпе, каб да Сі Цзіньпіня, зноўку гаворка па Фрэйда, да? Чакаем это самая поездку до Трампа до Сі Цзіньпіня, каб ўсё ж таки, каб китайцы менавіта націснулі на Россию. Что эта война уже никому не патрэбна, что яна як бы так подзацягнулася и, скажем так, ну, 5-й год весці вайну, якая як бы так планавалася, это самое за 3 дні, то ну такое сабе, эту прапаганду як бы так не ўціснеш. Таму я спадзяюся, што ў прынцыпе ну вот разам зараз усе здолеюць як бы то ўтаймаваць Пуціна, але ж глядзіце, праблема ў тым, што там з такімі мазгамі не адзін Пуцін. Вот у чым бяда. І калі, край Божа, Расія выканае нейкія ўмовы, калі з Расіі здымуць санкцыі, і Расія зноўку назбірае грошай на сваіх, на это самае, на нафце, на газе, на ўсім, то Расія ўсё ж такі зноўку яна нікуды ў бок не адыдзе, яна не стане мірнай. То бок пакуль іх не адпусцяць зноўку да ўзроўню, калі яны будуць клянчыць гэтыя карачка-буша, яшчэ як яны там называліся, да? Ну, то яны ж да гэтага часу не супакояцца. То ж это буслікі неўтаймаваныя, яны ж это пастаянна перыядычна паўтараюць у сваёй гісторыі это. Таму я асцерагаюся, што вот калі Сі Цзіньпінь ніякім чынам не націсне зараз на Пуціна, то будзе і мабілізацыя, і будзе працяг вайны. І ў тым ліку я асцерагаюся, што якраз Прыбалтыка стане ратавальным такім, скажем так, падарункам для глыбіннага народа расійскага, асабліва тым больш, калі ў Крыму пачнецца яшчэ. Я спадзяюся, што ўсё ж такі ў Крыму як бы так і сам народ унутры ўсё ж такі узгадае, што пора да нэнькі Украіны вяртацца, да. Пры нэнькі Украіне ўсё ж такі было як бы так, ну, значна лепей, свабоды прынамсі значна лепей было, і каньяк быў на месцы, і бензін. Як жартуюць, што будзе дэфіцыт суперклея ў Крыму, будуць склеіваць украінскія пашпарты, якія парвалі. Ну. Сергей, ну яшчэ пытанне ад гледачоў. Колькі зараз па вашай інфармацыі вагнераў насамрэч на зямлі? Маецца на ўвазе ў нас у Беларусі? Так. Хлопцы, розная інфармацыя. Я ведаю, што это самае, у нас пакінулі толькі тых спецоў, якіх у нас сапраўды няма. Спачатку хадзіла інфармацыя, што іх трошку больш за 1000 было, як бы так, быццам бы легалізавана. Але ж ну вот потым пайшла быццам вот эта хваля, што яны ж пачалі чудзіць былі, вот калі яны ў Осіповічах стаялі, то яны ўжо і крымінал там, і ўсё там чаго толькі не пачалося ад іх. А у нас да гэта як бы так ну не вельмі прывучаныя, таму як бы пастараліся іх максімальна выпнуць куды-небудзь, каго ў Афрыку, куды яшчэ куды-небудзь. То бок паўтаруся, ну вот моя інфармацыя такая, што пакінулі толькі спецоў, якія сапраўды нам патрэбныя Беларусі, да. Колькасна не буду гаварыць, таму што хістаецца там паміж некалькі соцень. Ну і плюс да гэта, глядзіце, ж свой жа ЧВК ГАРД ёсць, як бы так, ну, для забеспячэння эканамічнага інтарэсу як бы сям'і. Сергей, яшчэ вот толькі прыйшло зараз пытанне ад гледачоў. Калі чакаць другога паходу Прыгожына на Маскву? То бок я разумею, што ці чакаць нам яшчэ аднаго бунта ў расійскай арміі? Ну это складана, хлопцы, там же ж, скажем так, ведаю прыкоп жыў бы Сочи, да? Я не ведаю, калі там у Расіі што выбухне. Яно ж у іх там это матрос-жалезняк, да, там уже калі іх мясом пачнуць это карміць гнілым чаще чым-небудзь. В России крадуць, вот это самое, вот мои ж однокурсники, як бы хто там, я им кажу, калі это самое, что там на Прибалтику збираетесь, они кажут, какое, слухай, кажу, это не хвалюйтесь, тут раскрали все без вас, это нема кому на Прибалтику заходить. Ну, але ж, ну, я не думаю, что оно вот так уже настолько критично, але ж, ну, я думаю, что все русаки, яны ж справятся з гэтым, ну. Таму яны самі арганізуюць нешта. Ну і тым больш, калі мы гаворым пра паўтарэнне 17-18 году, то яно нешта негдзе выбухне. Яно не можа, каб яно
Я паўтаруся, этой падзеі можна адсунуць, но не можна настолькі прыбраць, каб яны не адбыліся. Мгм. Дзякуй вялікі, Сергей, за размову. Праз тыдзень сустрэнемся. Гонар і годнасць. Рэй, Ну што, паважаныя гледачы, я нагадаю, што гэта быў сумесны стрым канала Радыёрацыя на каналы, стаўце падабайкі пад гэтым відэа, калі для вас гэта бяспечна. Ну і канешне, глядзіце кожны аўторак о 15 па Менску інтэрв'ю, цікавыя размовы з цікавымі людзьмі пра актуальныя падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі за яе межамі. У чацвер увечары ў 21:00 па Менску размова, прамы эфір з Сергеем Бульбай. І ў пятніцу таксама о 17 глядзіце навіны тыдня. Гэта наш погляд на тое, што адбылося з сваёй аналітыкай, сваім аўтарскім меркаваннем. Ну, а я з вами развітваюся. Глядзіце Радыёрацыя, глядзіце канал Пара, глядзіце нашы эфіры і, канешне, беражыце сябе. Жыве Беларусь!